30 тысяч человек. По подліках, менавіта столькі магілёўчаны і гасцей города прыйшлі 3 ліпеня на плошчу славы ў Магілёве, каб разам праспяваць гімн Рэспублікі Беларусь. Многія прыйшлі на плошчу сем'ямі. Людзі рознага ўзросту, плячо ў плячо, ветэраны і моладзь. Спяваць гімны разам у дзень незалежнасці стала традыцыяй. Гэтая акцыя – сапраўдны прыклад патрыятызму. На апошніх акордах гімна неба над Магілёвам расфарбавалі залпы святочнага феерверка.